Сёння ў Гомелі распачаліся мерапрыемствы, прымеркаваныя да Дня абаронцаў айчыны. Сярод іх правядзенне мітынгаў на знакавых месцах. У цэнтральным раёне кветкі і вянкі ўсклалі да брацкай магілы народных апалчэнцаў і героя Савецкага Саюза Тимафея Барадзіна. Аддаць даніну павагі абаронцам айчыны, якія аддалі жыцці за свабоду радзімы, прыйшлі прадстаўнікі адміністрацыі раёна, грамадскіх арганізацый, моладзь і ветэраны. Сваім удзелам у мітынгу яны паказваюць неабыякавасць да гісторыі краіны, лёса ў людзей, якія пазналі жахі вялікай айчынай вайны і адбудовалі пасля яе цэлыя гарады. Утром міністр иностранных дзел Молотов аб'явіў, што началась вайна. І ў нас сразу ў гэта воскресенье началась мобілізацыя в армію. Мой отец Шкабарин Афанас Гурович был оставлен для подпольной работы в Орши. Вот. Он расстрелян 2 мая 1942 года. Удзельнікі вялікай айчыны для сучаснага пакалення – узор самаадданасці, гераізму і сапраўднай любові да сваёй радзімы. У памяць аб тых, хто не шкадуючы жыцця заваяваў для нас мір і свабоду, прайшла хвіліна маўчання, а затым прагучаў трохразовы залп.